З ім'ям Аллаха милосивого, милосердного. Усе мы ведаем, што вернікі кожную пятніцу чытаюць суру Кахф. Гэта сунна пророка, мир яму і благословення Аллаха. І на гэта паказвае шэраг хадісаў. Са слов Ібн Умара, хай будзе задаволены імі абодвума Аллах, паведамляецца, што пасланец Аллаха сказаў: хто прачытаў суру Пячора ў дзень пятніцы, таго ахіне святла, які ў судны дзень ад ног яго будзе дасягаць вяршыням нябёсаў, і паслужыць гэта яму адкупленнем грахоў, учыненных паміж дзвюма пятніцамі. Паведамляецца ад Абу Саіда аль-Худры, хай будзе задаволены ім Аллах, што пасланец Аллаха, мир яму і благословення Аллаха, сказаў: хто прачытае сура Пячора ў дзень пятніцы, таго будзе асвятляць святла паміж дзвюх пятніц. Гэтыя і іншыя хадісы паказваюць на вартасць пятнічнага дня і на годнасць чытання в ёй суры 18 Корана, суры Аль-Кахф Пячора. У чым жа асаблівасці гэтай суры? У чым мудрасць Аллаха, што ён загадаў вернікам чытаць яе кожную пятніцу? Той, хто будзе чытаць гэтую суру, выявіць, што ў ёй распавядаюцца 4 гісторыі. Гісторыя юнакоў, якія дзеля выратавання сваёй веры вцяклі ад свайго сапсаванага грамадства. Гэта гісторыя пра выпрабаванне ў жыцці з-за рэлігіі. І добрыя сябры дапамагаюць прайсці такое выпрабаванне в жыцці. Гісторыя аб багатым чалавеку, у якога быў сад, багацце і вялікае нашчадства. Але ён не дзякаваў Богу, і за гэта яго напаткала пакаранне ад Усявышняга. Гэта гісторыя пра спакушэнне раскашай і свецкімі выгадамі. У канцы суры увесь свет і ўсё, што ў ім, параўноўваецца з дажджом, паказваючы на яго пераходнасць. Гісторыя Мусы, якая вучыць нас пошуку ведаў, важнасці трываласці на гэтым шляху, а таксама таму, што над кожным дасведчаным ёсць больш дасведчаны, а ўсё ведны толькі Тварца. Таксама гэтая гісторыя гаворыць нам аб выпрабаванні чалавека веданнем. Гісторыя пра справядлівага кіраўніка Зулькарнайна, які быў вернікам. Быць кіраўніком – велізарнае выпрабаванне, якое тычыцца ўлады, каб чалавек быў справядлівы, сумленны, сціплы. І гэта выпрабаванне ўладай. Таксама ў гэтай суры сустракаецца гісторыя Ібліса, які з'яўляецца цэнтрам спакусаў для чалавека. Чытаючы гэтую суру, штотыдзень чалавек будзе зноў і зноў усведамляць тыя спакусы, якія ўзнікаюць у жыцці чалавека, і будзе ўважлівы да іх ставіцца, праходзіць іх з годнасцю па волі Аллаха, і гэта будзе для яго святлам да наступнай пятніцы. Таксама в некаторых хадісах гаворыцца, што той, хто будзе ведаць першых 10 аятаў суры Аль-Кахф, у іншай версіі апошніх, то гэта паслужыць для яго абаронай ад даджаля, антыхрыста. Якім чынам? Але ж ён прыйдзе да людзей з гэтымі 4 выпрабаваннямі, пра які было сказана вышэй. А чалавек будзе в той час гатовы да іх, ці ж не гатовы?